Старшыня маладзёжнага савета пры цэнтрвыбаркамі Мікіта Глас і пераможца рэспубліканскай алімпіяды па пытаннях тэорыі і практыкі выбарчага працэсу Надзея Туравец правялі прэзентацыю. У простай і даступнай форме пазнаёмілі юнакоў і дзяўчат з асаблівасцямі беларускай выбарчай сістэмы. А далей адбыліся сапраўдныя выбары ў мініяцюры. У лагеры аднавілі рэальны выбарчы ўчастак з кабінамі для тайнага галасавання, урнамі і нават святочнай атмасферай. Замест кандыдатаў дзеці выбіралі галоўныя сімвалы Беларусі – ад бусла да унікальнай літары ў нескладовая. А замест пашпартоў выкарыстоўвалі свае пуцёўкі ў лагер. У ролі членаў камісіі выступілі важатыя, а за легітымнасцю працэсу назіралі прадстаўнікі беларускай партыі і грамадзянскага аб'яднання «Белая Русь». Мы выдавали им бюллетени с подписями членов комиссии, и далее они проходили для дальнейшего голосования. На самом деле это достаточно интересный опыт как для членов комиссии, так и для детей, потому что в дальнейшем они будут также участвовать в выборах. Такой формат взаимодействия с молодежью поможет сформировать наиболее правильным образом правовую культуру нашей молодежи и их политическую грамотность. Напрыканцы дня самыя маленькія будучыя выбаршчыкі атрымалі падарунак патрыятычнай размалёўкі «Дзеці малююць радзіму» вытворчасці тэлерадыёкампаніі «Гомель» і грамадскай арганізацыі «Белая Русь».